Глядзіце менавіта на ролю Бібліі у нашай традыцыі у заходнім свеце. Ролю, яку абсалютна немагчыма пераводчыць. Але пры гэтым, так як Біблія чыталася не в арыгіналах, яна адразу падлягала пад перакладчыцкія праблемы. Це значыць, што адразу дзесьці недакладныя пераклады, недакладна штосьці зразумелае, патрапляла у агульны спажытак і ўспрымалася як сапраўды як Слова Божие. І не толькі як Слова Божие, а як гэты падмуркавы камень, это нарожны камень культуры, філасофіі, мыслення і у тым ліку сацыяльных адносінаў. Апроч таго, не ў тым ліку, апроч таго яшчэ і сацыяльных адносінаў. І сапраўды склалася па сутнасці свая нейкая такая гіпертэкставая, можна сказаць, Біблія, якую ўсе ведаюць. Біблія, якую ўсе ведаюць, і Біблія, як гебрайскія і грэцкія тэксты, гэта не адно і тое ж. І глядзіце, у нас цяпер это зусім іншы час, у нас роля Бібліі у свеце радыкальна іншая ад той ролі Бібліі, якая была цягам 2000 годзяў. І што нам рабіць гэтым цяпер? І таму, на маю думку, можа я памыляюся, але на маю думку, цікавае ў Бібліі, гэты культуразнаўчы аспект сам па сабе таксама цікавы, гэта гіпертэкставая Біблія, якая стварылася, якая па сутнасці сфармавала нашу заходнюю цывілізацыю. Але зусім іншая цікавасць да арыгінальнага тэксту. Того тэксту, які даў магчымасць утварыцца гэтаму цывілізацыйнаму гіпертэксту, які даў магчымасць фармавацца розным рэлігіям, які даў магчымасць фармавацца розным нейкім ідэалагічным паглядам, палітычным паглядам. І цікава паспрабаваць зразумець менавіта гэты тэкст. Таму што той тэкст, які мы самі сабе прыдумалі на падставе гэтага тэксту, мы яго ведаем. Ён так ці інакш патрапляе у нашу свядомасць, тому што да любога адукаванага чалавека нават у цяперашнім свеце, нават калі не казаць, скажам, пра першую палову 20-го стагоддзя, калі яшчэ працягваўся той Бібліі, які быў раней. Але пра сучасны свет, калі сапраўды гэты ўплыў вельмі такі, хутчэй традыцыя атрымалі гэты ўплыў. І мы гэта ведаем, гэты тэкст мы ведаем. Нават людзі, якія ніколі Біблію не чыталі, яны ўсё роўна ведаюць біблійныя вобразы, біблійных персанажаў, ўсё роўна ведаюць нейкія біблійныя сюжэты, і яны самі будуць, у мяне учора, здаецца, якраз учора там нешта ў хаце была гаворка, ой, ты будзеш рабіць до другого пришэсця. Так, гэта не біблійны вобраз, гэта рэлігійны вобраз, але зноў-такі дзесьці той гіпертэкст, так? І чалавек, які гаворыць пра будзеш ты рабіць до другого пришэсця, не усведамляе, што ён ужывае зноў-такі нейкія, што біблійны наратыў ляжыць у падмурку гэтага выразу. А калі усведамляе, то таксама, нават калі і падумае, так, і будзе казаць, это з Бібліі, так, а это не з Бібліі, это значыць зноў-такі з гэтага гіпертэксту. І гэты гіпертэкст, сапраўды, мы ведаем добра, таму што мы яго дзесьці, мы яго самі прыдумлялі цягам даўгіх стагоддзяў. І мы яго прыдумлялі і перадавалі нашчадкам менавіта гэты гіпертэкст, а не тэкст, а не культурны гіпертэкст. А сам тэкст Бібліі застаўся дзесьці па-за межамі нашых ведаў. Слушна, ён застаўся па-за межамі нашых ведаў. Але я хочу сказаць, што нават не толькі па-за межамі нашых ведаў, а ён застаўся дзесьці схаваным. І паспрабаваць яго выцягнуць на паверхню можа нават, калі, напрыклад, гэта выцягванне самога тэксту на паверхню будзе паспяховым, яно можа пачаць утвараць нейкія новыя гіпертэксты. Не яно само, це тое ж факт ягонага выцягвання на паверхню. І калі гэта сапраўды будзе цікавае, недзе пачнецца нейкая новая плынь. Некае новыя нарастаць на тэксце, нарастаць нейкія новыя гіпертэксты.
Може і ні, я не ведаю. І тому мне якраз вот во всей этой працы мне вот хочется, как люди, тыя, якія не читаюць Біблію в арыгінале, і нават тыя, якія читаюць в арыгінале, бо чытаць любы старажытны тэкст гэта вельмі цяжка. А чытаць такі складаны тэкст гэта супер цяжка. Так людзі, сучасныя людзі маглі менавіта паспрабаваць разабрацца ў гэтым тэксце, і гэта можна зрабіць толькі сапраўды з нейкім гідам. Это можна зрабіць толькі калі у вас ёсць нейкія каментары. Прычым каментары могуць быць розныя. Я калі рыхтую заняткі, я заўсёды чытаю самыя розныя каментары, якія, скажем, яны мяне зусім не задавальняюць, але яны могуць мне вельмі добра дапамагаць. З часам яны мне штосьці вельмі добра задавальняюць, вельмі добра дапамагаюць. То есть каментары гэта вельмі важна. Але каментары заўсёды пішуцца навукоўцамі для навукоўцаў. Пераважна. Каментары пішуцца навуковай моваю, і вот тое, што пішацца не для навукоўцаў, тое, што пішацца для шырокага спажыўца, яно пішацца не каментарамі, а такім адразу інтэрпрэтацыйнымі тэкстамі. І гэта зусім іншая рэч. Калі вы чытаеце інтэрпрэтацыйны тэкст, любое даследаванне, любое штосьці пра Біблію, яно можа быць вельмі цікавае, вас можа вельмі натхніць, але яно не прыводзіць вас менавіта ў судатыкненне з самім тэкстам. Там могуць толькі нейкія фразы там асобныя каментавацца. І мне здаецца, што якраз тыя тэксты, з якімі мы працуем, варта менавіта пракаментаваць настолькі, наколькі гэта магчыма, настолькі, наколькі сіла ёсць у вялікім рахунку. Таму што гэта вялікая вельмі праца, і яе трэба не той час, а не тыя сілы, якія ёсць у мяне. Але гэта тое, што тая задача, якую я перад сабой ставлю, ці нават якую я хутчэй уяўляю як сваю задачу, это менавіта зрабіць каментары такія, каб любы чалавек, якому гэта цікава, мог разабрацца. Калі вы кажаце, што гэта сапраўды, што это вельмі складана, але я думаю, што яно складана, яно павінна, хай оно будзе складана, не складана, гэта мяне не абыходзіць, але што абыходзіць, это каб складанасць не адштурхоўвала ад жадання далей чытаць. Калі гэта будзе залішне складана, тому я кажу, што калі мова складана, можна ж пісаць, я магу ввогуле пачаць пісаць, калі буду пісаць для навукоўцаў, я буду пісаць зусім іншай мовай. Я буду пісаць там грайскі сінтаксіс і праваектуры, так і выкатала. І гэта будзе іншы тэкст. А гэта тэкст менавіта, які разлічаны на шырокага спажыўца. Таму мне, конечно, хочется, каб шырокаму спажыўцу гэта было доступно. То, што вы кажаце, што гэта вельмі складана, хай оно будзе складана, так складана, каб все ж таки гэта можна было абораць. І хацелася абораць. Мне тут занес нечистый замысла на собрание свидетелей Иеговы. Вот как они там трактуют Библию, ваш складанный текст, почитав его и послушав ваши лекции, я уже это вынести не мог. Я еле досидел, потому что такая спрощенная интерпретация, как будто текст Библии покрыт толстым слоем сожженных книг пеплом таким. Вот на поверхности такое удивительное просто исхожение. Нам схильныя до примитивизации. Это примитивизация, если это сведения. Мы до гэтага вельмі схильныя. Так само наша культура, схильная примитивизовать старожитные тексты и примитивизовать мотивации авторов этих текстов. А яны, калі мы пачинаем з такими текстами працаваць, мы бачым, што там могуць быць сапраўды такія мотивацыі, якія сучаснаму чалавеку не заўсёды доступныя. Могуць быць сапраўды вельмі кіраваць аўтарамі можа вельмі глыбокая веда, вельмі глыбокае жаданне там таксама штосьці спасцігнуць, штосьці раскрыць, пра штосьці гаварыць, могуць быць надзвычай складаныя самі менавіта мотивацыі, якія за гэтым стаяць. І мы звычайна гэтага не любім. У нас мы ад 19 стагоддзя якраз прывучылі сябе да думкі, што старажытныя тэксты імкнуцца там штосьці сабе патлумачыць через тое, чаго яны не разумеюць, там штосьці сабе напрыдумляць. І яно часам бывае так, але вялікія, цікавыя, сур'ёзныя тэксты старажытнага Блізкага ўсходу, уключна з гебрайскай Бібліі, это зусім не з той серыі. Можно, скажите, что это за навукоўцы,
которое вы кажете надто складане і ще одне коротеньке питання. А хто-небудь такої роботи, як ви, робив вже, може на русской мові, може на іншій якої? Ну, бачите, що тичиться науковців, їх вельми много. Я колись казала, що у моєму досвіді, який немалий все ж таки, біблістика – самая великая сучасна гуманітарна дисципліна. Вот, и она, ну, я не веду, она не обсяжная, она велизарная. Її працює вельми много людей на самых розных кірунках. І ці кірунки можуть навіть не сутыкаться один з одним, можуть приходити там от, і у колізії один з одним, у сутыкненні, у спречки. Ось, я просто до прикладу, ну, є вот, американська Великая Society of Biblical Literature, и оно ладит две конференции штогод, одну малую международную по межами Північної Америки, одну великую, малая международная звичайно улетку, великая, яка в Америці, 10 листопаді. На малых международных конференциях порядку 1000 выступов. Ничего себе. Штогод. Разумеете, это не разовая импреза некая. Это штогодовая дисциплинарная конференция. На малой, там 10, вот там, скажем так, может быть от 800 до 1000 и навіть больше вступовцев. На великой это несколько тысяч. Это штогод. Штогод, значит, там отрымливается, что штогод у нас там, скажем, будет там 5-6 тысяч докладов новых, потому что конференция это все новая. При этом есть Європейське біблійське товариство, якое так само штогод ладить свої конференції. Часом вони супадають, часом вони разом ходять. І от на гэту міжнародну, там, де от кілька разів мені довелося бути, то там абсолютно з усього світу люди, там, от, скажем, може бути там 60-70 паралельних секцій. Просто я не можу собі уявити ніяку іншу дисципліну, яка буде робити штогод по несколько тысяч новых докладов. Разумеете, это сапраўды велизарная дисциплина. И тому там, конечно, вы просто в этой секции поглядите, коли вот вы можете это вельми легко поглядеть, навіть просто поглядеть это СБЛ, Society of Biblical Literature, зайти на их сайт и поглядеть вот, любые конференции, какие там пропонованные секции. И там у старых все там абстракт есть. Все это можно почитать, абстракт это обов'язковая речь. Можно поглядеть, сколько там определено. Там случайно да, спис. Там на сайте не буде списа выступов, а може і буде, коли абстракцію есть, то відповідно там это все буде. Ви можете просто уявити собі, про що йдуть зговорки у біблістиці. І от тепер якраз біблісти вельми люблять сказати про кризис у біблістиці. І кризис на самом деле есть. Але есть вот такие кризисы, які у звичайному розумінні этого сенсу, в звичайному розумінні сенсу этого слова. Наприклад, от у Шеффілдському університеті, де утворилася одна з таких самих відомих специфічних школ у біблістиці, такая вот она славутая Копенгагенская, Шеффилдская, где выдавалось два часописа по старым заповедям и по новым заповедям. И свое это выдавецтво «Феникс», яке видавало безліч біблістичної літератури. Шеффілдський університет там несколько років тому вирішив, що йому більше не треба біблістика. И там усім світом спробували эту кафедру отбить, и там что вот, ввели там уже на магистрату, то есть вот это само по себе выкладание Библии, оно скорочается. И это есть. Это залежить не от библистов, то есть это кризис у библистицы, які приходять звонку, да, які вот эти новые воронки нашего нового коммуникативного світу вимагають прибирати ось такі дисципліни. А другий кризис, про який менавіта біблісти говорить про те, що про кризис, знов-таки, це не кризис у бібліста, це знов-таки у громадства, кризис довіру до Біблії. Зрозуміло, про що говорить, чи ні? Бо це може бути незрозуміло. Значить, річ у тим, що знов-таки ось тими тисячогодцями, 2000-летий, заходняя цивилизация вважала Библию за Слово Божие, відповідно за криницю абсолютної веди і за криницю
ну, скажем так, вот моральной травмы. У 19 стагоддзі пачаліся вельмі інтэнсіўныя даследаванні біблістыцы, і пачалося інтэнсіўна ввогуле адкрыццё свету. Всплывалі новыя манускрипты, новыя цывілізацыі пааткрывалі, прочитали египетские иероглифы, прочитали клинопис, почали читать тексты з близкоусходних цивилизаций, почали интенсивно заниматься археологией. Археология стала серьезной наукой. Вот с того, что археология начиналась як кладошукальництво, по сути, так? А археология сапраўды выпрацавала такие серьезные правила. И 19 стагоддзе ў Европе было надзвычай моцна зацікаўленае ў гэтых даследаваннях. Просто все, что новое открывалось в Библии, выкликало максимальную цікавасць. Там на лекции по библистике приходили британские премьер-министры и немецкие кайзеры. Это был вельмі высокий уровень. Но новины у библистицы друковали на первых полосах европейских газет. Европейские газеты фундовали экспедиции археологичные. То есть это сапраўды 19 стагоддзе, но просто аж все вот колотилось этими новыми библейскими открытиями. И у чым полягала основная цікавасць у тым, что это открытие, вельмі шмат у чым переворачивали наше уявление про Библию, отповедно наше уявление про свет. Потому что свет стоит вот на Библии, так? Вот Библия это значит некий одна из таких непорушных границ. И Библия, якая оказалась нашмат больш складаною, чым мы про яе думали в 19 стагоддзі, выкликала вельмі вялікую цікавасць. Там раптам вот оказывается сапраўды, что тексты вельмі розныя, что тексты формовались в розным часе, что розныя манускрипты того ж самого тексту вельмі сур'ёзна, значна адрозніваюцца паміж сабой. И наши там 27 каноничных книг Нового Заповету, оказывается, невядома як утварыліся гэтыя 27, калі мы ў самых старажытных хрысціянскіх манускриптах мы бачым іншы крышачку, іншы там не радыкальна, іншы, але троху все ж таки іншы набор тэкстаў, что это за тэксты, куды яны дзеліся. Ну і ўзнікае просто цікавасць да таго, па вялікім рахунку, это хто мы такія, адкуль мы прыйшлі, куды мы ідзем. І гэта было звязана з Бібліяй. І Біблія была ў цэнтры гэтых даследаванняў. І гэта выклікала насамрэч не только зацікаўленне ў Бібліі, а зацікаўленне ў навакольным свеце. Это оживляло гуманітарную думку, навуковую думку, і было просто вот сапраўды у цэнтры ператварэння. Далей, калі значит, гэта як бы з чаго воно пачынаецца, а працягваецца яно тым, што гэтыя іншыя новыя манускрипты, новыя адкрыцці, новыя археалагічныя даследаванні не заўсёды пацвярджаюць тое, што напісана ў Бібліі, а часам ідуць роўна насупер. Напрыклад, вот як до гэтага часу археалогія сцвярджае, што ніякага сыходу з Егіпту вялікага не было. Потому что такі вялікі сыход, які апісваецца ў Бібліі, мусіў пакінуць абавязкова некія сляды па сабе. Тых слядоў няма. Тое самае, што тычыцца заваёўвання Ханаану. Так, некія базавыя абсалютна рэчы, якія вельмі важныя там для чалавечай гісторыі, для нашага разумення гісторыі, для нашага разумення, як оно все ў гэтым свеце працуе, для нашага разумення пераемнасці часу пакаленняў. Но оказывается, што яно все не так, што яно штосьці не тое. Тады ўзнікаюць зноў-такі дзесьці у канцы 19-го, на пачатку 20-го стагоддзя радыкальныя думкі, што Біблія это ўвогуле фантазія. Што Біблія это цалкам просто нейкі такі міталагічны тэкст, які не мае нічога супольнага з рэчаіснасцю. Пачынае развівацца дзесьці гэтая думка. Тады ёй насуперак пачынаюць просто асабліва в Амерыцы, асабліва так як Амерыка дала притулак велізарнай колькасці пратэстантаў з Европы, якія не маглі реалізаваць сваю веру ў Европе, якраз з'язджалі ў новы свет, в новым свеце засноўвалі свае супольнасці і нават і гарады. І амерыканская краіна, дзяржава фармавалася менавіта на свабодзе веравызнання, і вельмі моцна гэтая пратэстанцкая энергічная думка якраз дапамагала фармаваць Амерыку. І в Амерыцы, так як Амерыка была вельмі моцна пратэстанцкая, она дагэтуль ёсць, вельмі моцна пратэстанцкую, вельмі моцна хрысціянскую,
і, адпаведна, вельмі моцна зацікаўлены ў Бібліі. І амерыканцы былі максімальна зацікаўлены тым, каб проста вот розныя факты біблійнай гісторыі пацвярджаліся гістарычна, археалагічна, культуралагічна, іншым чынам. І калі яны не пацвярджаліся, гэта выклікала значныя праблемы. Зрэшты, адтуль і паўстаў біблейскі фундаменталізм, якога не было раней. Так, што кожнае слово трэба чытаць літаральна так, як яно напісана. І што крэацыянізм узнік, так, што Бог стварыў свет за 6 дзён. Так? За 6 дзён, у сэнсе, у кожным з якіх 24 гадзіны. Дакладна. Так? І гэта ўзнікла як рэакцыя на гэтую ідэю, што Біблія тут увогуле проста цалкам фантазіі, цалкам. І от калі штосьці, напрыклад, археалогія пацвярджае, напрыклад, археалогія знаходзіць які-небудзь горад, так, біблейскай гісторыі, якое-небудзь паселішча знаходзіць, а як вы можаце даказаць, што гэта гэты горад? Тут зрабілі раскоп, нейкі горад, а як вы можаце даказаць, што ён называецца, што гэта той, пра які ідзе гаворка ў Бібліі? Часам атрымліваецца гэта даказаць, часам гэта толькі меркаванне. Але кожны раз, калі штосьці пацвярджаецца, адразу гэта зноў выклікае там цэлую буру пазітыўных эмоцый, што вот такой вялікай вельмі радасці. Тады ўзнікае іншая зусім плынь, якая пачынае чытаць Біблію незалежна ад гістарычнай праўды, якая ёсць. Гэта самы каштоўны тэкст, і яго не трэба чытаць як падручнік гісторыі, а трэба яго чытаць як нейкі канцэптуальны тэкст. Пачынаем чытаць як канцэптуальны тэкст. Тады, адпаведна, у нас узнікае цэлая серыя канцэпцый, у гэтай канцэпцыі зноў-такі процілеглыя. Часам супярэчаць адна адной, часам пацвярджаюць адна адной, і гэта ўсё вельмі цікава. Потым, напрыклад, таксама сам пачатак 20-го стагоддзя, я таксама пра гэта калісьці ўжо вам казала, калі Фрідріх Дэліч чытае сваю славутую лекцыю за прысутнасці Кайзера «Babylon Bible», «Бабілон і Біблія». Калі ён сцвярджае, што па сутнасці ўсё, што ў Бібліі напісана, это ўсё на гільгамешавых архетыпах, што это ўсё бабілонскія тэксты. І ўзнікае цэлая плынь у такую, она нават выходзіць за межы біблістыкі, она нават такая робіцца гуманітарная думка, это она называецца панбабіланізм. І яна дзесьці да 60-х гадоў датрываў 20-го стагоддзя панбабіланізм. З ідэяю, што з Бабілона, па сутнасці, паходзяць все астатнія культуры, што гэта ідэя дысемінацыі культуры. Бабілон — это цэнтр свету, дзе генеруюцца ідэі, весь астатні свет, так ці інакш, гэта адбітак таго, што адбывалася ў Бабілоне. І вельмі цікавыя тэксты пісаліся, бо адзін такі яшчэ быў цікавы панбабіланіст. Тэкст называўся «Мосес Езус Паулюс». І Мозес Езус Паулюс таксама прасочваліся як на гільгамешавым архетыпе. То есть ёсць гэты базавы герой чалавечай пісьмовай культуры Гільгамеш. Не толькі Гільгамеш, там, скажем, іншая вавілонская літаратура таксама, але Гільгамеш все равно это найвялікшы тэкст. І на аснове Гільгамеша, па сутнасці, створаны і вобраз Маісея, і вобраз Ісуса, і вобраз святога Паўла. Што гэта все тыя самыя вобразы. Ну, вот уявляйте сабе, так, што адбывае. І гэта біблістыка, але гэта ўплывае на просто на інтэлектуальную думку заходняга свету вельмі моцна. То есть яно, па сутнасці, біблістыка дае штосьці такое надзвычай важнае для роздуму всёй гэтай цывілізацыі. І крызіс у біблістыцы, пра які сучасныя біблісты любяць казаць, звязаны менавіта з тым, што давер да Бібліі вельмі малы цяпер. Ці значыць гэта, што сапраўды, калі Біблія не ёсць, так бы мовіць, падручнікам гісторыі, ці значыць гэта, што Біблія тады не мае ніякіх іншых сэнсаў. Калі мы можам прадэманстраваць гістарычную недакладнасць Бібліі, то ці значыць гэта, што нам трэба адкінуць усё. Біблісты кажуць не. Але, скажем, пазабіблістычная думка кажа так, таму што мы верылі, так? Мы верылі. А вот згадайце там, напрыклад, Дана Брауна, «Код да Вінчі», дзе ідэя ў тым, што калі знаходзіцца, калі нават ідзе гаворка не пра хлусню у Бібліі, а пра каварап, пра тое, што штосьці схавана, штосьці там не расказана. Ці тое, што расказана в Бібліі, штосьці
перакрыўлена інтэрпрэтацыя. І вот калі гэта выкраецца, то абрынецца просто все. Просто абрынецца хрысціянства, абрынецца вся царква, абрынецца ввогуле вот все, на чым мы стаялі. І вот калі давайте хутчэй гэта выкраем, каб оно сапраўды вот все абрынецца. То есть это, выявляете, вот, скажем, вот, нашему человеку не пришло б нават бы в голову такое писать, потому что як у нас это наша цяперашняя культура, якая прайшла гэта яшчэ 70 савецкіх атэістычных гадоў забароненай Бібліі, нават мы не ўспрымаем, што штосьці абрынецца, што калі штосьці акажа, ну не так, дык не так, ну не так, дык гэтак. Вот, як калі раптам акажацца, што там, ну там ладно, не будзем уже зараз падрабязна пра гэта казаць, але гэта вы павінны, вот дзеля чаго я кажу, каб вы сабе уявілі, наколькі важна для людзей, наколькі важна для заходняй культуры верыць у тое, што яны верылі. Наколькі важна гэтая вера. Калі вера оказывается не падмацаваная фактамі, то тады все астатняе, значит, таксама вот як бы вот дэвальвуецца моцна, і все наше жыццё дэвальвуецца, і ввогуле і тады альбо просто поўнае адштурхоўванне, адрыныванне, адпрэчванне усяго, што вы верылі, і таго, вся Біблія это хлусня, там вот все там, царква это хлусня, там что-нибудь такое, альбо адчуванне хутчэй вот этой бессэнсоўнасці, безвыходнасці, безапірышнасці уласнага жыцця. Вот гэта асабліва, якраз это асабліва амерыканскія з'явы, вот это і адна і другая, але яны пэўным чынам ёсць і Европе. Вось менавіта гэтая шеффілдская школа і капенгагенская, пра якія я казала, яны якраз стаялі на тым, што Біблія гэта не гістарычны тэкст. Зусім ніяк. Нема у Бібліі гістарычнай праўды. Там, калі вы ў ёй знаходзіце маральную праўду, это не аб'ектыўная рэч, это калі ласка. Тое, што не верыфікабельна, але тое, што верыфікабельна, гэтага няма. Такого ў Бібліі няма. І пры тым, што і капенгагенская, і шеффілдская школы любілі Біблію, і вельмі многа па ёй пісалі, але маючы на ўвазе, што гістарычнай праўды за Бібліяй няма. Вот, это зусім не мне апошні номер часопчыка біблейскай археалогіі прыйшоў, там просто на воплаце вялікімі літарамі напісана, у што вераць, у Біблію ці в археалогію. А і бачыце, на чым пытанне? Тому што ідэя ў тым, што трэба абавязкова верыць у некую абсалютную правду. І калі археалогія адпрэчвае біблейскія падзеі, значит, мы тады верым в археалогію. І вот это вот до того, что якія навукоўцы. Навукоўцаў сапраўды біблістычных вельмі много. І біблістычных дысцыплінаў, постараюся на все не перелічу. А ці ёсць што-небудзь, што вы маглі бы пачытаць? Расійская біблістыка выцягваецца цяпер паціхонечку, але павольна, марудная, она вельмі слабая, вельмі другасная, скажем, не цікавая абсолютно па-за расійскаму свету, не інтэграваная у сусветную біблістыку. Вот оно цяпер пачынае, цяпер бачыце, все мяняецца, і цяпер сапраўды як свет раскрыўся, все раскрыліся адно да аднога, адпаведна все робіцца все лепш, і якраз у расійскай біблістыцы вельмі шмат што паперакладзена цяпер, і можна штосьці прыйсці пачытаць. У Беларусі што гэтага няма. Па-беларуску такія значныя нейкія тэксты па біблістыцы пісала толькі Галіна Сініла, больш увогуле ніхто. Вот, і як я мінулы раз сказала, што Галіна Сініла сабралася, вельмі абурылася, што песню не ёй далі каментаваць, но, значит, ёй адразу далі, хай каментуе, я буду толькі рада. И где она будет надрукована здесь? Я мінулы раз про гэта казала, правесці гэты праект, гэты праект, што мы хочам у гэтым годзе зрабіць пад адной вокладкай пераклады з каментарамі, пераклады 4 раздзелаў кнігі роду, песня-песня, Евангелія. Але это ясно, што, скажем, калі кнігу роду там я і перакладаю, каментую, там ці Кароліна Мацкевіч, другі, трэці раздзел яна рабіла.
основу перакладу, але яна не мела часу весь это вот каментаваць, паведам, я каментую, то Сергей Шупа, які пераклаў песню, каментаваць не будзе ніяк, ён не бібліст, ён праца за гэта не будзе, і гэта не ягоныя зусім, то трэба, каб хтосьці каментаваў, рабіў каментары на песню, но вот у нас цяпер пакуль што ідэя такая, што будзе Галіна Сенніна рабіць якраз каментар на песню. Она вельмі добра ведае тэкст, вельмі яго любіць, па ім пісала, і я спадзяюся, што будзе так. Вось, і тут, што вот у нас з вами засталося гэта ідзе наступнай сустрэчы, я хочу, каб мы з вами абсалютна канкрэтна паглядзелі, што зроблена, што ў гэтым зробленым вам не падабаецца, ці трэба памяняць, перад тым, як пойдзе ўжо кніга. Таму што, глядзіце, гэтая вот кніга, якую мы зробім у гэтым годзе, магчыма, яна будзе такая адна в сваім родзе. Бо паабяцаць, што я это буду працягваць, я не магу. Можа буду, можа не буду. Як жыццё складзецца. Але пракаментаваць усю Біблію, это ведаеце, колькі на гэта трэба гадоў, і колькі на гэта трэба людзей, і колькі на гэта трэба энтузіязму. Каб пракаментаваць хаця бы такім чынам, які вы тут пісаць. Еще одно питание есть на фон церква и костел. Есть некие звездки, як яны до этого относятся? До вашей прессы? Не вірю. Ні, так зрештою, яка розниця? Ну, нема. Ну чому нема? Ведаюць, конечно, ведаюць. Ну, это достаточно. Ведаюць, там... Просто критики не... Так яшчэ нема чого критикаваць. Критика будзе, калі будзе надрукавана. І хай критика будзе, тому што калі критики не будзе, то гэта будзе тады вельмі падазрона датычэння да іх. Потому што гэта ж сапраўды ідзе вот якраз такія каментары, якія я раблю, і якія, спадзяюся, будуць рабіцца далей, яны якраз такі расказваюць пра рэальны біблійны тэкст, а не пра гэты культурны гіпертэкст, які ў тым ліку найперш спажываецца царквой. Прычым усімі церквамі, любымі церквамі. Прымайце на ўвазе, што сярод біблістаў вельмі много святароў, то есть вельмі много святароў, якія менавіта вельмі добра ведаюць біблійны тэкст. Але адна рэч так, зноў-такі акадэмічны ўжытак, а іншая рэч — літургічны ўжытак. Гэта па-рознаму разыгрываецца. Наша Біблія, вот гэтая, пра якую мы гаворым, гэта, яна маецца на ўвазе а не акадэмічную, а не літургічную. Это вот як Павел Костюкевич прапанаваў назву народная. Народная Біблія — это Біблія для 21 стагоддзя. Яна можа быць і в акадэмічным ужытку, і в літургічным ужытку, калі ласна. Які ўжытак яна патрапіць, гэта у такі і патрапіць. Але яна разлічана на сучаснага чалавека, і якая дапаможа яму разабрацца з гэтым фундаментальным тэкстам нашай цывілізацыі, па-першае, і выклікаць да яго зацікаўлення, па-другое. І па-трэцяе, яшчэ ажывіць і беларускую культуру, прыснуўшы в яе такой якаснай біблістыкі. Это тое, што я уяўляю сабе. Што з гэтага атрымаецца, я не ведаю. Бо глядзіце, у гэтых гэтай два часопісы, так? Значит, па-першае, хто з вас сапраўды прачытаў? Вы бачыце, мінулы раз мне сказалі, што ёсць на сайце толькі прадмова. Толькі прадмова, так? Так, толькі прадмова на сайце, бо гэта пакуль што яшчэ аўтарскае права гэтага часопіса, де слова атрымаецца, і это просто было нельга. Прадмова там ёсць, а самога тэксту, перакладу з каментарамі там няма. Таму ясна, што трэба часопіс чытаць. Хто з вас прачытаў першы нумар? Ну, большасць. А другі? Другі менш трошки, так? Тады, давайте з тымі, з усімі, давайте тады, значит, будем спачатку пра першы гаварыць, так? Пра першы раздзел. У першым нумары першы раздзел, у другім нумары другі раздзел. Трэці, я нават не ведаю, я так і не здала, яны уже мусіць нумар вдруг здалі, мусіць... Это третий номер? Третий раздел мусит быть третьего номера, але я не веду, может быть, в четвертом, а не третьем, потому что я нечто не поспела.
побачили, што у першым нумары вельмі вялікі, вельмі складаны раздзел, колькі у мяне, на колькі вершаў у мяне каментарый. Верш 1, верш 2, верш 20 і верш 27. Толькі на 4 вершы каментарый. Таму, як бы, вот гэты момант можаце не крытыкаваць, это я сама ведаю, што трэба больш. І ў кнізе будзе больш. Спадзяюся. Я спадзяюся зрабіць столькі каментароў, колькі я хачу зрабіць, а не столькі, колькі я паспела. Чаму я гэтыя 4 вершы выбрала? Таму што, на мою думку, яны былі самыя складаныя для разумення. Яны абсалютна неабходна патрабавалі каментару, але это не значыць, што астатнія вершы не патрабуюць каментару, таксама патрабуюць каментару. І вот, я спадзяюся іх зрабіць. Значит, давайте тады з гэтым перш-наперш вот з тымі, хто ўжо працаваў з тымі тэкстамі, вашыя заўвагі, давайте спачатку, можа, што тычыцца прадмовы. Прадмовы да кнігі. Не агульнай прадмовы, а прадмовы да кнігі. Значит, у прадмове да кнігі пра што я кажу пра назву кнігі. Памятаеце, так? Я тлумачу, чаму мы кажам кніга роду, а не быццё. І але паўстала ўжо пару каментароў, можа рабіць радавод, можа не роду, а радавод. Где все комментарии? Нет, это только что в устно до меня доходило. Только что доходило в устно. Не, одно, правда, было письмо, одно было, одно мне, на то, что мне пришло. Что на гэты конт, так само, что, глядите, какие у меня аргументы за и супраць. Я не упэўненая сама. Радавод было бы лепш з двух прычын, чым роду. Гэта эстэтычна лепш, бо яно, бачыце, род, просто мы не будем казаць род, мы весь час кажам у родным склоне, роду. Калі мы называем кнігі, мы будем казаць сыход, там, Йоў, вот як мы называем там, Ісая і роду. Казаць род, оно ніяк. А радавод было бы вот нормально. З другога боку, радавод больш падобная на гэты заходнік грэцкі генезіс, так, ад якога пайшоў і лацінскі генезіс, і все астатнія, ад якога, в прынцыпе, і род. І нават рытмічна на толедот, на адпаведнае гебрайскае слово. Так? Ну, это радаводы, так было бы, толедот, але знов-таки вот як і генезіс. І яно дзесьці па сэнсе лепш. Родовод? Радавод. Чаму горш роду, чаму лепш роду? У мяне адзін аргумент, але это важкі аргумент, што гэта ўжо ёсць у традыцыі. Што мы яго не придумали, гэта вот у беларускую традыцыю это увёў Чарнявскі. І вот у гэтай кнізе, якую вы карыстаецеся з гэтай бібліі, якая біблійных таварыстваў, там роду. Значит, што придумляць, вот з быццём зразумела, быццём мы нават не разглядаем, мы яго адкідаем. Але придумляць трэцюю ці браць адну з існуючых, конечно, лепш браць адну з існуючых. Вот это вот мой аргумент за назву роду. Яна ўжо некуд, яна вядомая гэтая назва. Радавод это будзе зусім нове. Ну, калі ласка. Калі для вас мае значэнне каментар. Мы гэта абсуждалі. І так атрымліваецца, што кніга роду мае філасофскі сэнс. Потому что родовод – это в таком примитивном сенсе, это то, что какие у меня предки были по фамилии Витин. Это человек узкой группы лиц. А род – это человечество. Книга роду – это что такое человечество, как оно здесь на земле окунулось, и какие оно задачи решает. Книга роду больше широкая. Род это больше широкое понятие. Конечно. Род человеческий. Конечно. Слово род нашмат больш базовое за слово родовод. Безумовно. Але у кнізе ідзе гаворка про родоводы, а не про роды. Ну, родовод это много родоводов, значит это род. А родоводы, і перед тим бачите, знову-таки, як я тут в этом коментарі нагадую, это не родовод, так вы кажете, мои продки, а это нащадки. В Библии родовод это нащадки. Это что родовод Ноя, это ягодные сыны и сыны сынов. Родовод Якуба это 12 племен в Израиле.
Ну тогда какой же здесь родовод, если Бог створил человека? Это род человеческий. Вось. І гэта гаворка ідзе пра радаводы. То есть, якби там это базовое слово, это толедот, якое там 10 разов уживается. Элле толедот. Ось родоводы того и того и того. То есть родовод больш адэкватнае слово. І дзесьці як назва больш грацыёзная. Род, сапраўды у рода вот ёсць перавага. Просто праблема ў тым, што род ніколі ніхто не кажа, і, відаць, мы казаць не будзем. Мы весь час говорим, вот это не досыць нязграбна родовского роду. Калі я спасылкі даю, так? Я буду казаць там сыход 4,18, роду 5,26, так? То есть роду заўсёды ідзе ў родным складзе, а не род. Чому гэта замінае? Проблема, што... Я не ведаю. Я не ведаю, чым праблема. Ну, гэта зноў-такі вот... Таму ваша думка мне важная. Потому что мы с вами вельмі много займаліся, вельмі много за тым самі працавалі, думалі і, скажем, вот гэтае, што вы на гэты конт думаеце? Вось, якія яшчэ меркаванні ёсць, вот, апроч філасофскага. Я згодная, што з тым, што вы гаворыце. Я разумею гэты ваш аргумент, што слово род, оно нашмат больш базавае, важнае і глыбокае, чым радавод. Але ці оно патрэбнае, вот это базавае, глыбокае, это не абавязкова. Потому что назва книг, она все ж таки оказиональная, и мы повинны это разуметь. Что назвы книг, яны не повинны вот штосьці вот такую некую глубокую философию вести. Яны хутчэй, бо згадайте, что вот так само, что в комментарии написано, что все ж таки сами книги, яны никаких назв не имели ніколі. Это просто книги и книги. И то, что потом уже, коли у гебрайской традиции их называть, вот их треба называть их по першим значным словам. Поведно, перший раз называется Берешит. На початку. І все. Може, гэтую традицію? Ну, Називається, гэта- мені сподобалося називатися тут книгу на початку. Ну, тады нам трэба все так ісці за гэтай традыцыяй. І мы тады зноwu, мне не хочацца цалкам заводзіць новых традыцый, калі яны не абавязковыя. Каждый текст. Ну. Книга роду сильно. Вот, и вот то, что вот, скажем, вот это роду оно уже есть, это для меня это важный аргумент. И у нас, вот в нашей этой самой этой группе, у нас нема единства. Вот нема такого, что мы вот такое, что мы якби само собой зрозуміло, что она у нас там книга роду, у нас все равно чего любиться пише. Ну, саме, что я сам працую, ну, так бы, и тому вот сказать, что это там вот, ну, абсолютно принципово не, але добре було б, каб це було найлепшим чином зроблено. І тому мені важливо думка. Комментарий. Так будет весь час. Коли мы обмерковывали вот эту вот назву «быттё» альбо «род», то коли возникает, то ну, у книги рода в первой строчке это узникнение быття, момент его нараджения. Тому быттё это далее может быть быттё, но Ну, там тут же... книга рода это от слова родитель, нарождение. Ну, Вот так, але там родилось. же основний сюжет, это все ж таки там же два великі циклі, але по величині не вельми розні. От гэта космологічний, маленький, і тоді патріархи велизарні. Основний сюжет это все ж таки патріархи. Это починаючи... Это по всей Библии, а мы же скажем про Вот про эту роду. книгу. Это книга роду. Книга роду это Авраам и Якуб. И вот это их два великие цикли. Цикл Авраамова, цикл Якубова, цикл. Основные. Ну и а литература, вот это 11, не целых 11 разделов, это створение света. Не только света, но и человек. И чому? Ну так зрозуміло. Створення Там всього ми неба. не Да, говоримо. початку. Добре, ага. На конт вось роду і родаводу. Вось калі заходзіць з сэнса ўсёй вашай працы, калі я правільна зразумела, вы ўсю гэту працу распачалі менавіта для таго, каб быў дакладны пераклад. То есть тое, што зараз мы выкарыстоўваем у традыцыі, гэта не вельмі дакладнае адлюстраванне зыходных тэкстаў. І ваша праца, яна накіравана менавіта на тое, каб зыходны тэкст, ну, самым дакладным чынам перакласці, каб мы зразумелі першавыснову. Это текст, а назва... Я наша разумею, не а текст. назва, яна ж ужо ёсць у першапачатковым варыянце.
В першопочатковому варіанті ніякої назви нема. Нема Назва вгодне? ніяка, звісно, нема. Назва А возникає. откуда Вона возникла возникає у традиції. Традиція. Назви дає, Септуагінта дає назви. Це значить, дає назви грецький, старожитний грецький переклад, дає книги вже з назвами, пропановує назви. Але гэта грецкія назвы. Потым і гэты грецкія назвы сталіся асновою для лацінскага перакладу і для пазнейшых еўрапейскіх перакладаў. І там якраз это генезіс. А у габрэйскай няма? Ні, няма. І у пазнейшай традыцыі я ж кажу, што яны называюцца па першым слове. Берашит на пачатку, і все. Там этих наших назваў там нема. Это назвы библейных книг, это назвы уже христианской и европейской, христианской области, европейской традиции. То есть это назвы они додаденные, и функция этих назваў, как легче было зразумела, что мы говорим. То есть это назва не концептуальная назва хутчэй функциональная. Тому, скажу, до генезиса это вельмі добрая функциональная назва, але она и концептуальная. Ну, откуда возникает, скажем, чему там уже в славянском перекладе возникает заместо генезису, возникает бытие, я не могу сказать. Потому что там уже это питание якое немає отказу. Да? Ну и вот оно, але у некоторых славянских мовах оно прошло, але у большости нет. Ну, это не белорусское слово, генезис. Не, я кажу не про генезис, а про бытие. Ну, Я кажу про бытие. книга роду больше. Вот. И тому, скажем, вот это вот, и тут только один вариант, то есть роду я тлумачу, чому роду, я ведаю, чому роду, але варіант родовод я не откидаю. Але варіант родовод пойде в тим випадку, коли це буде, ну, так виразно, вот я на шалі родоводу буде схилятися вага. Вот, коли вот все мне будут сказать, ну, что родоводу лепше, конечно, родовод лепше за роду. Таким чином. Никакого голосования. Голосовать можно, але все это голосовать мають консультативну роль, так? Не обов'язково для виконання, але консультативно це важливо, ви повинні розуміти, що це важливо. Так що з гэтым у кого-нибудь з вас є меркаванне, що родовод лепш? Ну, я насамрэч з Геродот і з Генезіс родовод все так вчыць. Але, ну, насамрэч замацавалася роду. Помешание самого слова. Ну и там, что можно его склонять. Так, і можна склоняти. Можно склонять. А роду по не сенсу, А роду вот не отрымлівається його родовод, склоняти. это вот в моем заявлении, ну то, что по-русски даже не родословное. Да. Так. А Это оно- Узенький сын. Это оно и есть. коли вось про першую книгу казаць, мяне все ж таки на першым месцы узнікаюць не патрыархі, а Да, космологи. вот я про Ну, але і это патріархи там, а Але патріархи роду больше места займаюць. там место или не Вот для Ён не сябе не включае гэтую вось касмологію. То, што ў гэтай Так. кнізе і касмологія, Ён, па сутнасці, улучшае. От глядзіце, саме перше, так само той, што ён павінны памятаць, што кніга роду фармавалася не за один раз, фармавалася складана. Канчатковае фармаванне кнігі роду зрабіў той, што мы называем святарны аўтар, самы позні, дзесьці бабілонскі альбо постбабілонскі. Ён, гэты аўтар, ці гэтая школа, так, скажем так, святарная школа, мы не ведаем, адзін чалавек рабіў, ці гэта група людзей рабіла, мы не ведаем. Але гэтая святарная традыцыя, скажем так, это нам не важно, адзін чалавек ці много. Гэтая святарная традыцыя сабрала менавіта ў такім парадку гэтыя старажытныя тэксты, пачынаючы ад саджэння саду і стварэння чалавеку з зямлі і жанчыны, і Каіна за ім, і за ім паводку, за ім там сыны Божыя, дочкі чалавечыя, за ім паводка, за ім горад і вежа, за ім Абрагам, за ім Якуб і за Якубам Єзек. Вот они были, ну там яны, там Абрагам, Якуб, Єзек, там своя логіка ёсць, бо там сапраўды
там сапраўды сіквелы, паслядоўныя гісторыі. Гэта гісторыі, калі там вы памяняеце месцамі Каіна і паводку, вам нічого не будзе, у вас будзе просто па-іншаму чытацца. І вежу з горадом. Так? Оно поставлено, самастойныя старажытныя гісторыі пастаўлены ў такім парадку святарным аўтарам. Магчыма, гэты тэкст уже быў, але што робіць гэты аўтар? Ён дадае свае кавалкі, дадае свае каментары і дадае радаводы. І 4 раздзел пасля Каіна, паміж Каінам і сынамі Божымі, дочкамі чалавечымі, там ідзе першы цыкл радаводаў. І радаводы вельмі цікавыя. Таксама некаторыя з іх са старажытнай традыцыі, некаторыя просто вот схематычныя, як святарны аўтар это любіць, ён любіць так все вот, як архіварыус, так, як каталагізатор, все пашыхтаваць, назваць, паіменаваць, на месцы раскласці. Это тое, што вот асноўныя характарыстыкі гэтага стылю святарнага аўтара. Ён такі любіць ва ўсім дакладнасць і каб усё было, каб нічога не было забыта. Такое вот такі нават бюрократычны падыход да справы. І вот з гэтым бюрократычным падыходам акуратненько вставлены радаводы тут. Потым гэта і фраза «вось радавод» таго і таго ужываецца толькі вот некалькі разоў. Насамрэч, это 5 разоў на гісторыю стварэння і 5 разоў всяго толькі на велізарны гэты цыкл патрыархаў. Толькі там будзе дакладна слова 6 разоў ужыта, але яно на аднаго персонажа двойчы паўтараецца. Это у кого? В Бібліі. І такім чынам глядзіце, што гэтае слово «толедот», якое належыць святарнаму аўтару, а не старажытнаму аўтару, маладому, а не старому аўтару належыць да слова «толедот», ён ім, па сутнасці, лучыць всю кнігу. То есть як вот это як на гэтую на іголку гэтага, ці там на стрыжань гэтага слова «толедот» ён нанізывае все тэксты. І все тэксты аказваюцца злучанымі праз тое, што яны гавораць гэтыя толедоты, гэтыя радаводы. І вот тое, што як вы кажаце, што оно не злучана са стварэннем, па ідэі не. Таму што радавод это менавіта радавод кагосьці. Вот ад персонажа і все ягоныя нашчадкі пералічаюцца. Але самы першы толедот, якраз вось тут у нас, які ён у гэтай гісторыі, толькі што ён ідзе пачатак другога раздзелу, вы можете адгарнуцца ў сваёй Бібліі, паглядзець то, што мы называем гэтыя 1-4а. Паглядзіце, калі ласка, і прачытайце. Тут оно таксама будзе, там усе ўжо конец. І вот гэта вельмі важна, про гэта не трэба забывацца, да? Вот это тут яшчэ. И такое вось походжанне неба и земли, Ага. были яны створаны. Все, не, вот оно походжанне, вы поглядите. Вот я зараз на экран вывожу. Так, вот чем завершается святарный текст, але не завершается, это не 4 раздел, а 4а. Так что тут нават у меня неправильно написано. Вось радавод неба и земли у стварэнні іх. То есть здесь походжанне это толедот стоит. Да. И поглядите, якая за гэтым стаіць концепция, это вельмі важная концепция. Бо мы памятаем, что радавод это тое, что вот ад першага і далей пайшло, это радавод неба і зямлі. Вот вам рассказали про небо и землю, мы ведаем небо и землю, и теперь нам кажут, вось, пасля фразы «вось толедот» того, будет сказано, ён радзіў такого и такого сына, а у іх там тое адбылося, и там часам з гісторыямі, часам без гісторыяў. Тут земля И вот глядите, это докладно тое самое, только с человечего перенесенное на космичное, вось радавод неба и земли. И после слова вось радавод неба и земли начинают рассказывать вот этой старожитной истории, как раз про то, как Бог зрабіў землю и небо, и весь это другие третьи разделы и так далее. И таким чином, по сутности, все, что идет далее, это все радавод неба и земли. Бачите? І гэта вельмі важна нам памятаць, што вот гэтыя словы ствараюць касмалагічны пражэктар на все, што будзе адбывацца далей.
Потому что все, что будет далей, это як бы лагічна вынікае з таго, якое ёсць неба і зямля. Вот гэтае неба і зямля далі, вот гэты свет, гэтую гісторыю, гэтае чалавецтва, гэты социум і все, што сабе хочаце. Але гэта все, што ёсць, это родавод неба і зямлі. То есть гэта фактычна вот працяг касмалогіі. Вот. И вы его можете прочитать там на первые 11 разделов, или при желании вы можете его прочитать на всю книгу рода, при желании на всю Тору и на всю Библию. Потому что это родовод неба и земли. И когда вы читаете это последовательно, то все, что отбывалось далее, это родовод неба и земли. То есть это, и тому тут это слово сказать, это не роды. Вот сказать, вот мы заменить слово толидот на роды мы не можем, на род. Да? Это миновито родовод. Родовод это от першого пайшов другі, от другого пайшов третій, от третього четвертий, п'ятий, шостий, сьомий разом, от сьомого там пішли 8, 9, ну і так далі. Так? Тобто це вот от одного на много. Як Абрагам, так? Який сам один во всім світі, у якого немає ні родимої, ні сім'ї, і жонка неплодна. От він такий апошній пункт у часі і просторі, і з його будуть нащадки шматликие, як зорки в небе и як песок земный. То есть весь свет из этого одного человека. Где вот этот текст может быть? Вот то, что Ну, вы пишете. Так больше что. Он в книге? Я же кажу, что книгу я планую в этом году сделать. Але там только 4 раздела книги роду, а не 50. Книга роду, там 50 разделов. Это зрозуміло. Вот. Тому, скажем, вот эта назва родовода, она оправданная, так, сенсом. Назва роду так само оправданная. И тут вот концептового рішення в ній немає. Я ось таку річ зауважила, коли глядела, я зауважила ось в этом, то, что родовод неба и земли, так само думала, что... Это тот самый толидот и ёсть. А в этом я поглядела, як каким-нибудь, там, русским перекладе, ангельским. Ось цікаво, що ось як отрималося в этом белорусском перекладе. Книга называется «Роду», а у четвертый «Вось родовод неба и земли», мы уживаем родовод. Слово. Так. Близкие, однокоренное слово. И в ангельском перекладе, коли Джеймс Вершин взять, то книга Genesis, латинского слова, Generations, подобно. Там по-английски generation, звичайно, на всіх перекладах пише generations, потому что generations это адекватное слово, там где-то толидот и ёсть. По-російську, звичайно, пишуть покоління. Найчастіше. Може бути, так само в сучасних перекладах, можуть бути якісь інші. Происхождение. Так это будет тут, а вы поглядите, это 2.4а. А что тогда будет у інших? Вот вы поглядите, коли у вас зараз текст, поглядите тогда наступные все спосылки. Ну, от четвертого. Ну, давайте 5.1 поглядите. Книга дословный Адам. Ага, а это то же самое тут. А поглядите, там вот 6.9, например. Житие. 6.9. Человек праведный, непорочный в роде своем. А тут походження. Походження. Ось такое походження Ноя. Походження, там Ной именовито. Ну, поглядите, коли там не 9, у вас тогда может быть 8-10, так? Ну, Потому что может быть нумерация вешу, вы уже казали, трошечку может быть сунуто. Ну, вот у вас докладно, у вас походження. Вот я цікаво в тут, это вот у российском, там где... 6-9 посмотрите. Ну, там может быть 8, может быть 6, 8, 9. может быть 8-10, 6. Но один человек на земле, но и был угоден Господу. А ранее трошку? А, я ще ранее. Создал все это. Угу. Ну, повинно быть все равно там действие. Все равно это будет некий суседний верш. Ну, добре, не глядите, ще поглядите, вот, скажем, это 10.1 або 11.10.
родословные сыновей. Родословная. Ага, 11-10. Тоже родословие, да. Ну вот. А вось гэтыя нашчадкі сыноў Ноя. Вот бачыце, як атрымліваецца, што тое самае слово, Слово по-разнаму. якое ёсць структурным у арганізацыі сёння роду, перакладаецца па-рознаму. Ну, у Чернявского вельмі гарманічна атрымліваецца. Ну вот, а вот в этом вот, вы бачите, там 2.4а происхождение, так? Тут потомками было 9. Вот, у Ноя происхождение, потомки и что там? И поколение, да? Да. Ну вот. Смотрите, 3 разные слова на то и самое. Ну вот здесь, смотрите, походжение неба и земли, потом А там походжение Ноя. походжение Ноя. Паходжанне чаму неўдалае слово, тому што па-беларуску паходжанне вельмі, напэўна, азначае адкуль пайшоў. А вот гэты радавод азначае хто з цябе пайшоў. Не адкуль ты пайшоў, а хто з цябе пайшоў. І таму это паходжанне не вельмі ўдалае слово. Але што хай сабе будзе неўдалае, але адно на все ўжыткі. Вот это важно, так? А тут бачите, что вот что в этом новом российском просто оказионально перекладали. Вот где пасаецца так, и там структура разваливается. Это так само, между іншым, може мець право на існаванне, не звяртаць уваги там на все это гебрайские структуры, а просто вот кожны кавалачак, як он прыгожа клаўся на мову. Вот. Але тады сапраўды вот эта вялікая задума тэксту не будзе відаць. А так будзе, калі глянеце. Значит, с этой мы ничего с вами не развязали, да? С родом и родоводом мы не развязали. Давайте вертаться далее. Яшчэ, калі ласка, вот пакуль я кручу текст на набор. Все, кто читал, какие у вас вот, уражения, комментарии, вот что вы сами хотите, не что я прошу, как вы мне сказали, а что вы сами хотите сказать. Вы мне уже трошку сказали, але яшчэ, что вы мне, потому что мне вельмі важно, как вы мне казали. Ну, я, например, перечитала текст сам, первой главы. У 11 текст, по первой. 11 верш. 11 верш. Тут есть выраз «плодовые древа». Там текст Бог сказал, хай прорастут, Ну, хай проростет земля, земля рослины и траву, что что сеяно сеяние. сеяние плодовые древа, что дают плоды. По воде розу Траву. Ну, в інших варіантах есть, мне подалось так, більш докладний термін плодные древа, потому что плодовые древа, как с биологичного пункту гледжання, это только те древа, які дають плоди. А плодне древо – это просто живое древо, яке дає нечто, ну, как протягнуть свой рот. Мы не кажем по-белорусски плодные древа. Не кажем? А плодные только про живых истот кажем. Про древа мы не кажем плодные. Биологично нас... плодовые – это вузкие такие сегменты. Ну, по-єврейську тяжко сказати. Слово «пірі» означає менавіта вось, ну, фрукт. І яно ўжываецца там шмат разоў. Оно просто як плод, але яго нельга прымяніць, напрыклад, да живой істоты, да зародку живого, чалавечага ці жывёльнага. Нельга. Пірі – это менавіта тое, што на дрэве. Вот. І таму... Еще один термин, как я читала, наступный верш. И земля вывела рослины, рослины траву, чтобы ей внесены. Вот этот сам термин «вывела». Ну, биологично это вельми докладная метода. А вот может быть там нечто іншее не буде. Наприклад. Ну, скородила там. А это інше. Да, створила, творила. Там не створила, не прорастила, бо это інший корень. Можете подобрать інше слово, давайте. Але каб яно не было іншим словом, вот каб яно не было менавіта вот народить, створить, прорастить. Она вот сябе их
Вылучила это вот колено частки были. Она менавіта з сябе их вот вывела. А узникла. Не, возникла это же все тоже інший сенс. Она земля з сябе вывела рослини. А які тут термін говорили? Яйца. Ну, калилацкая, но вот эти вот. В эту ца. Вот, бачите, вот оно это слово. Вот, я его вылучаю. Кажется, приласка. Ще більше зробити. Ну, а я... Ну, да, это треба. А як його зробити? Більше? Я не бачу, ніяк не... Вот тут вот... Вот там внизу есть проценты, и можно... Вот здесь, да, А, поставить 120. вот это вот, ага. Пиросу. Вот это вот пиросу, бачите? О. Вот таким чином. Так, так. Добре, давайте. Так, вот такой, вот, одразу пройшло. Вот это вот слово єврейське. Я не ведаю, як його, коли треба видати трошку менше, щоб появляється. Так що зовсім не дивиться. Осталось значение вывести з вижу. Вона якби випхнулася від столу. Ну так, ну от. У мене немає альтернативи. Ну, коли пропонуєте, давайте що-нибудь рішимо. Коли хочете. Я подумала так само. Бо тут часом менавіта пошук білоруського слова. Це одна саме складна задача, яка є. Это о яком слове Вот это. Розмова. Вот это. Вивела земля. вывела? А вот вышло нема такого слова? Ні, це інше, зовсім інше слово. І от знов-таки, от по-російську произвела так, але от з себе. Тобто не воно з її виросло, це праця землі. Це земля зробила. А вот у Чернявского «Хай родит земля». Ну, це вже Зелень. довольно. Там нема родиться. Ну как? А, так це наступний вірш. Подождите, там И выдала земля траву Выдала, зеленую, вот, бачите, и вариант травы выдала. как уносит на себе. Молоко по картках выдали. Он родила. Ні, народиться це зовсім інше слово. Тут якби от це, так само ж важно заховати ті самі сенси, але передати їх так само якими базовими словами. Словами з мінімальною кількістю таких особливо абстрактних суфіксів, мінімальною кількістю вогулі суфіксів і приставок, як такими базовими словами. Но если бы было этот пункт 12 и народила земля траву, зеленую траву, Но она не народила, это інше это слово. будет ассоциация с книгой рода, с назвой. Народила, это книга рода, Ну, вона и не земля народила. народила. Вона не народила, вона зовсім інше діяння зробила. Тому мені А как же тогда термин, ну, по-русски, плодородие земли? это коли ласка, но это не про этот текст. Разумела. А давайте вот это свои комментарии, давайте мы вот трошку от початку поскачем. Значить, перший вірш. Ну, з Богом і з Елохімом все зрозуміло, так? Тут все ровно тут тупик. Так що на початку створив Бог небо і землю. От з гэтым вот голые, там, конечно, это и комментарий на гэта роблю. И много было людей, які мне казали, что нет, это не добре, нет. Причем я здала ці слов голая і пустая. Вот на гэта спинилася. А тоді вже головний редактор цього слова Борис Петрович, якому я раніше розказувала про ту голу ікру, пошкодував. З Гугою мені так подобалося, і ми спогодилися на те, що ми ці слова даємо вот гэты більш теритмічний варіант, а книгу тоді можемо переробити на більш семантичний. Проблему пам'ятаєте, так, що тохова воху в оригінальному тексті, гэта подобранные два рифмованные короткие слова, которые звучат подобно одно до одного.
якія відаць хутчэй за ўсё, не хутчэй за ўсё, але вельмі вялікая верагоднасць таго, што гэта быў ідэаматычны выраз нейкі. Ідэаматычныя выразы заўсёды не зусім дакладнае значэнне маюць, як як сума сваіх слоў, да? Трошечки іншае. Дакладна это ідэаматычнае значэнне мы не ведаем, таму што адно з гэтых словаў атэставанае неблага і азначае заўсёды пусты, спустошаны. Другое атэставанае надзвычай слаба і ўжываецца, апроч гэта зноў у гэтым жа ж выразе. І адзін раз, калі без гэтага выразу, там такое таксама значэнне дзесьці спусташэння. Зразумела, што гэтыя тоху-боху два разам азначаюць штосьці неарганізаванае. І ісці шукаць дакладна, спрабаваць знайсці семантычныя адпаведнікі тоху, семантычныя адпаведнікі боху, не будзе працаваць, оно не будзе граць на сам гэты вобраз. Тут ствараецца вобраз лінгвістычнымі сродкамі. Тоху-боху. Одно слово узмацняе другое. Таму я, конечно, вельмі хацела знайсці менавіта рыфмаваныя словы. Думаю, так гучала, Зміцер Саўка прапанаваў, он прапанаваў много розных словаў, там пустая, там нават было сляпая, нямая, глухая, дурная, там якія тупая, якія хочаш. Так, такі варыянты. І літаратары вельмі ухапіліся, так падабалася, каб там было сляпая, нямая, ці глухая, це зусім іншыя рэчы, це зусім іншыя канатацыі. Яно прыгожа гучыць. Гэта голая і кволая пакінулі так. Дзесьці мы знайшлі пустая і спустошана, бо такі варыянт, нават такого плану шукалі. Дзесь у украінскім, сучасным украінскім варыянце было нешта такое максімальна прыгожа зроблена. Пустая порожняя, так, пустая порожняя. Але бачыце, порожняя, по-беларуску все ж таки іншы сэнс. Порожняя – это начинне. Порожняя можна штосьці пакласці. Пустое – это абсолютный сэнс, порожняя – нет. Тут трэба два абсолютныя сэнсы. Просто такія пастаянныя характарыстыкі. Калі у вас штосьці порожняе, то вы яго пакладзеце, і яно стане поўным. Альтэрнатыва порожняму поўная. Альтэрнатыва пустому запоўненая чымсьці розным. Так? І таму я мяркую, што у нас все ж таки канчатковы варыянт у мяне будзе голая і пустая. Прыгожа. На фон квёлы. Бабушка моя в Невеле родилась, под Невелем, а это наша территория. Так. Квёлой в этой деревне жихари называли землю. Неплодоносно. Потому голые квёлы очень подходят. Голое ничего не росло. И не могло ничего вырасти. Квёлы – это мовчимость. И девочек, женщин называли квёлы, если они не рожали. Ага, добре. Ну идите отпочивайте, конечно. Человеку тяжко. А мне здесь уже утёкать себе. Квёлы – это пригожее белорусское слово. Это вельмі пригожее слово, и оно частей уживается в значении слабости. Рифмуется. Про землю я ніколи не сустракала. Вот то, что вы говорите, это цікаво. Квёл называла, тому я не звернул увагу, потому что квёлы, я когда пришел, для меня сразу зрозумело. Да, гармонично. На гэта больш за ўсё рэагуюць, не негатыўна. У меня вельмі мало реакцій було, але якраз тих негативних реакцій було, що воно не економило. Но по сенсу было больше. Что оно, конечно, пригоже. Ну вот, Земля. Ну, тут є знову такі аргументи і за, і супер. Так? Бачиться. Я була супер, звільнилася, одразу не сподівалася, упевнена супер, мені сподівалася більше була пустая, ваша Панова, ну нічого легшого я пропонувати не можу. Однак я ще думала і поміняла
Так вот і у нас у многих так було. Ну, то привикаєш до этого, Ось до я голої привикла, кволи. я ще Привикаєш, і воно починає подобатися. обмірковала там з мужем своїм, ми от посвячалися, мені сподобалося. Ось одразу сподобалося. Я кажу, що кола не може бути, бо кола означає, що ну, не енергічна, що ніяка енергія є, але ж її мало, але вона є. А тут сенс, що ввогуле ніякої енергії. Абсолютна пустота. Він каже, ні, ось немає енергії, а коли там життя, Ну, от енергія то це це віцер. вже, ну так. Тобто кола, я б була стара. З гэтага выразу, з гэтага духового боку заўсёды якраз блізка выводзяць гэтую канцэпцыю першаснага хаосу. Зямля ў стадыі першаснага хаосу знаходіцца. Просто. І як яе апісваць, не мае значэння. Але це треба апісаць такім чынам, каб паўстаў вот гэты вот менавіта візуальны вобраз, як духового боку дае візуальны вобраз. Вот, не такого не безладнага. Яно бачили цяпер таксама яшчэ вот вельмі любяць так у перакладе па-грэцку Септуагінта пераклала аоратус, адно з гэтых словаў. І яго можна аоратус, маючы на ўвазе бязвіднае, так? Якое потым в пераклады патрапляла іншыя на падставе Септуагінты як нябачнае. Вот вы таксама могли з гэтым сутыкацца. І на розных мовах. І по-беларуску такое дзесьці сустракаецца, і па-расійску сустракаецца, зямля была нябачная і пустая, так? Но альтер нябачнасці там ніякай нема, тому што аоратус, это грэцкае слово, корань означае не толькі бачыць, але і глядзець. І не толькі глядзець, але і бачыць, мець выгляд. З ветрам я не ведаю таксама, ці будуць у вас рэчанні, таму што гэта радыкальна. Вот гэта голая квола, это просто стылістычна будзе выкликать раздражнение у людей, а ветер будет концептуально выкликать велизарное раздражнение, велизарное, гигантское, потому что никто не перекладая ветер ветром, а все перекладают ветер духом. И так само это замацавалось. Так? А я так само тлумачила, что все ж таки эта гаворка идет про ветер, хутчэй за все. Бо тут ветер як энергия. Потім тое саме слово у історії паводки, там буде той самий рог, там історія паводки адрабляє створений світ. Там історія паводки є і старожитний струмень, і вот гэта святарний струмень, две історії. В этой святарній історії там докладно все адрабляється, там та самая лексика вживається, і паводка якраз скончається, коли падзьме рог. І ви його там духом ніяк не перекладете. 104-й псальм, 103-й у Септуагінтській розкладці, рассказывая историю створения, каже про Бога, что ты ходишь на крылах ветру, рог. Так само вы его там як дух не перекладаете. Он перекладається як дух. То есть есть моменты, есть эпизоды, где треба перекладать як дух, але у тим сенсі, що дух якийсь життєва енергія внутрі чоловіка, військовий дух, наприклад, так? Тобто от сюди знову-таки в цьому сенсі дух ніяк не підходить. Але це дух як менавіта як внутрішня енергія. Але там не повинно бути ніяких вот этих метафізичних коннотацій, які у нас начеплялися на слово дух. Вот тут було б по-нашому, от як ми це слово дух, воно з диханням зв'язане, але як воно хоча було б дих, так? От дих, от це було б добре. Але дихав би, ну, а все ж таки рог, базовое значение слова рог, это ветер, это вот это то, что ось у поветра крутится. И поэтому праз ассоциацию это и то, что внутри человека. Вот это войсковый дух, например, так? Вот. И тому, коли мы хочем робить ветер, я хочу робить ветер, мы не спрачалися довго, погодилися на ветер, але мы ведаем, что это будет критика, ну, просто невероятная. І тому так само, коли, наприклад, от вам ветер ідзе добра, коли ні у кого переченняў нема, тому що це будуть, от у першому розділі самые горшие перечення будуть тут, на рог. Угу. Что вы хотели? Ну, здесь, в этой фразе, ветер Божий, а тут еще ветер Элохима. Ну, это ветер Элохима, это левый ступок, мы его не берем. Так вот мы
можно... Здесь главное в этом словосочетании второе Божие. То есть ветер Божий — это можно понимать как дыхание Бога. Мгм. Там, ведаеце што? Вот у 3 раздзеле, тут з яким я То больше есть всего это хочу. не воздуха, а что-то то, что Дайте зараз вот хутенько переключу. логику. Переключу, покажу вам 3 раздзел. Сутность. Бо це те, над чим я тепер працюю, от доробляю 3 розділ. Я вам покажу там, от, роду 3. Я вам покажу там рог, що там робиться. Там у мене ще одна революція, яку я хочу зробити у перекладах Біблії, так само не впевнена. З 3 розділу, 2 і 3 розділу біблісти виводять цього антропоморфного Бога. Ну, і він зляпив чоловіка, і там особливо, що голос його, що він там гуляє у саді, і от поглядіть у своїх перекладах, всіх, які є, гуляє у саді, там при холоді дня це ще що-небудь. Значить, зараз, вот глядите. Это, відповідно, вот какие-то, вы мне усуньте, поглядите, какие-то вірш. 8 вірш. 8 вірш. Значит, 3 розділ, 8 вірш. Прочитайте, что у вас написано на конт Яхве Элогима, на конт Господа Бога. Як они почули голос Господа Бога. І далі. Що я робив? Які почули голос Господа Бога, які що? Які ходив по раї опудні. Які ходив по раї опудні. А по-ангельську що у вас там? In the cool of the day. Cool of the day. Прохолодного дня. Когда спала дневная жара, Господь Бог Спала. вышел походить по саду. Ну тут зовсім уже, тут навіть йому ніякі мотивації присунули. Бачите, горяче його було ходити по спеці, почекав, побуль похолодало. Ще варіанти є у перекладах? И не слышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. Во время прохлады дня. От гэта, звычайна, гэта cool of the day, прохолода дня, гэта стандартныя переклады. Гэта часцей за все перекладаю. Теперь, ось. Зараз мы его тут. Смотрите, вот глядите. Вот я его выручаю. Еврейское слово. Что мы читаем? Мы читаем «Le ruach hayom». Хайом – это день. С артиклем. Йом – день, хайом – гадень. Так? Руах з этим, з перелазовником «льо», вельми шматзначним, який не означає часової прив'язки. Але він настільки шматзначний, що от сказати там, ну, літерально ми бачимо «ветер дня». Тут так. Альбо, коли ви там переклали «дух», у першому розділі «дух дня». Рэч у тым, што гэты лё, ён звычайна як родны склон пазначае. Але, калі, напрыклад, зрабіць кагосьці кімсьці, напрыклад, зрабіць Давіда каралём, так? Вот зрабіў Давіда каралём, то Давід зрабіў Давіда лё кароль. Такі вот, калі это не параўнанне, а менавіта надае новую якость, новую функцию. То есть Давид стал королем, Давид стал лё король. Тут мы бачим это лё руах. И я вот такой вариант пропоную. То есть Бог не ходил по саде, коли жара спала, и он пошел прогуляться, коли прохолодно. А он просто перемещался по саде ветром. То есть он был як у выглядзе ветру. Ён ветром был. Разумеете? Это ніхто нигде, ніколі так не прочитывал. Я это не в комментариях так не читала, ничего, але это легитимно. Потому что вот гебрайская мова дозволяет так перекласти. И она... Ходил. Угу. Это будет халах. Где слово? Халах означает ходить. А тут ми. Тут вельми... До речі, вельми добре, що ви звернули увагу. Вот поглядите, это, я его нам собі пофарбую.
Тому що воно йде з приназовником «мі». «Мі» означає «з», «откульсти». Рухався. От до дієсловів його не ставиться. Він, звичайно, до назовника. Коли от ішов откульсти, то ці вийшов откульсти, ці навіть тому що завгодно. Вийшли з Єгипту, будемо міміць рані. Тобто вот гэты вот приназовник означає, там, він часом, звісно, проблемний, тому що часом він гучить, часом у тих випадках, коли треба «да» чогось. Він замісто «да» ставить «ді ад». От «ад» «мі» так само може бути. Ён это «мі» буде вот тут уже у 3 розділі, у 4 розділі, коли проклятий ти ад землі, ад звіров. Больш за звіров, наприклад. Да? Проклятий ти ад землі, так само «мі». Ну, той рушив, як почав рухатися. Ну. А ходив я гуляв, там коло наворочено, накручував. Отак. Так вот, ну так ясно, что ходил это вельми шматзначное слово. До ветру можно представить. То есть он ходил, вот я говорю, з сходження, сходячого посадя ветром дня, зеленым ветром. Тут мне кажется, что вы правы здесь. Дело в том, что отгадка, ну, вернее, ответ на это питание есть в следующем 10-м пункте. Ну, я читаю Чернецу. И он каже: «Почу голос твой ураи». То есть голос это и есть дыхание, и есть ветер. Так Он тут не и- увидел Так тут же і Бога. в этом же, що і сам, глядите, яны То есть почули голос Господа Бога, який ходив по саді ветром дня. Ну, дзённым ветер дня это не гучыць зусім, тоді які ходив по саді дзённым ветром. Гэта, ну, ви повинні розуміти, що гэта абсолютно революційно, мені так само це треба ще буде це от Воно так не провести. вчитується. От для мене, який ходив по саді денним ветром, під час денного ветра не прочитывается. А ось коли рушив по саді, Ну, тут не рушу, тут это базовое дієслово, яке значить просто ходити. Його не треба от на його лепш от, на таке звичайне слово, їх перекладати звичайними словами. Звичайне слово ходити. А чому ви робите дзьонний ветер? Нема такого виразу. Дзьонний ветер, ночний ветер. Може, Есть. просто... Ну, я У такого физики ніколи не есть. чула. Днем ветер в одну сторону дует, и одна температура, ночью совершенно Я другую. згодна, але ви ніколи не кажете дзьонний ветер. Може, просто який днем ходив по саді Это ветер. в Библии сказано. Може, Ні, це це може просто бути. люди так не кажуть. Ми ж звертаємося до живої мови, як Ну, Боже з іншого боку, бачите, це все ж таки близькосходні реалії. Там по-іншому дали тих вітер. Там якраз, наприклад, у акадської літератури, там це паўднёвы ветер або дзённы ветер. Це ввогуле персонаж асобны. Ёсць і у грецкай традыцыі таксама там яны будуць гэтыя ветры, будуць са сваімі Как імёнамі, фізічныя са сваімі асобы. імёнамі, сваі боствы на гэтыя імёны. Але літаральна все ж таки тут менавіта от воно не ў дзень, а вот як вот оно привязано вот ветер дня. А летами, да, вот это все равно это ветер, який був день. І тому там, бачите, от, там у Чернявського зовсім отрималося «оповні». Але їх, звичайно, перекладають, це ветер не розуміються, при чим там ветер. Перекладчик просто не розуміє, що значить «льорохаю», ну що мається на увазі. І тому вот эту прохолоду дня придумали, і прохолода дня стала практично стандартним перекладом, стандартним розумінням. А коли стандартне розуміння, тоді ті, хто інтерпретують, вони інтерпретують уже з готового перекладеного тексту, відповідно, вот этот антропоморфний Бог отсюди постає. А тут його, в цій фразі його нема. Так сложно, что я уже устал. Не, ну давайте ще трохи посидимо, ще трохи попрацюємо, давайте ще трохи вернемося на Мы целый месяц не працевали, уже отвыкли. Ну так я розумію, що відвикли, ну така ж. У нас ведь мало, как у нас с вами месяц на Кераде был, мы могли потихонечку просовываться. А у нас только еще... Но у меня даже этого вашего текста здесь нет. То есть он еще не потрапил в слов. Третього нема. У вас є тільки перший і другий. Ми зараз перший працюємо. Тому це, вот, бачите, вот... То есть вы как бы вернулись с того, где мы разложали?
На понт ветра. На ветра я просто показываю вам еще одну проблему с ветром вот у третьем разделе. Это, ви пам'ятаєте, що третій розділ – це інший текст, це іншого часу, іншого авторства, інших поглядів на світ, але той самий словорог, який так само перекладається не ветром, звичайно. Я хочу перекласти ветром і там, і там. Не з глаголом, но ветер не ходит. А коли які-небудь завихрення, то ветру, то не будуть, можна, ми кажемо, ходить про все на світі. У нас навіть годинники ходять. Например, этот самый, как-то, цунами в Америке. Еще как ходит. То, что идённое, слушно. В том смысле, что вечером, например, часто ветер стихает тихо вечером, а в день туда-сюда это самое дне. Но он не ходит. Ну. Вы не уживаете, ветер ходит. Не Это- ходит. Так Я Господь, согласна с тем, что там Габраил диалог же. Господь ходит, ходил в виде а ветра. Вот бывает же так, что вот идет человек, а за ним ветер или впереди него. Вот Я он в розумію, що виде... ви маєте на увазі, але там все ж таки не вітер ходить, А Господь а Яхве Елогім там ходить. І вони почули голос Яхве Елогіма, Как дыхание ветра. який ходив по саду за денним ветром. Ну да. Мне кажется, что логично. Ну, это, ну, ви розумієте, що це зовсім не то, що ви Потому прочитаєте что у вашій в Біблії. выгляде ветра, Звичайно. правильно? Ну, так, Да, я видимо. Ходил у выгляде ветра. То есть Ходив у вигляді ветра. Я маю на увазі менавіта гэта. Можно так Ходил написать? в можно выгляде добавить ветра. Нет. действие. Выглядит нет слова такого. Не, ну, мы не можем робити інтерпретаційні переклади. Тобто вот это там воно подмиває весь час так зробити, хочеться Коментарі. потлумачити. Кто Але комментарии Але написать? Коментарі ясно, що в написати. коментарях я гэта напишу. Але бачите, коли-небудь справа дойде до видання повного тексту, то текст ж буде без коментарів. Тому я кажу, що то, що я хочу в этом годі Как зробити, еще? вот гэты 4 розділи книги роду, песня песню Євангеліяна з коментарами, що гэта навряд ці буде мати протяг. Это буде вот менавіта гэта вот такое видання. Яно буде такий узор. А где это будет выдаваться? Сначала А у текст вас Библии, есть а потом пропановка? текст Библии с комментариями. Ну, я уже хочу подписаться, Давай. как бы набыть. Так видаватися буде у Логвінова, але це буде краудфандинг, звісно, тому що грошей нема самих по собі. Скинуть. І це буде так. Тільки що я бачу проблему тим, що я хочу дорогую книгу. Как там була наша такую на доброй папері з викладкою, з Куда картинками. периодичность гроши? Я хочу такую книгу. Это будет объявлено, это будет, и они хочуть, Сами. это называется Решили. улей, да, есть такое. Так, Вот там они хочуть зробити це. Не на талаце, не на талаце, а на этом на уллі. Про гэта була говорка, там, але я тим займатися не буду, але от наскільки я ведаю, то буде на уллі. От, і потім я ще бачите, що ну таке простое, що все затрымлівається, ми домовлялися, що ми перед травнем уже все скончимо з дому. А ще от ви бачите, що які проблеми так не розв'язані. І ми мелися робити мінімум 2 такі публічні імпрези. От одну просто публічну лекцію і одну менавіта презентацію вже вот гэтага аудіословия. Так що, і це я сподіваюся, що ми можемо в червні це зробимо, бо що от Будьма збиралася робити, не ворушиться. Так що, коли ви об'яви, які побачите, то ви приходите, коли ласка. Так? Но я поки що не можу нікуди запросити, бо я кажу, що я готова, я вже все, от, коли ласка. Ніщо воно не йде. Вот. Значить, далі со світлом тут. Со світлом тільки проблема, бачите, во всіх ваших перекладах буде, хай буде світло і сталося світло. Поглядите по-англійську, будь ласка, 3-й вірш. Let there be light, and there was light, по-моєму, так по-англійську звучало. Let there be light, and there was Ось, по-англійську це was застається. Хоча це let there be, воно тратиться. Чому абсолютно категорично я не хочу сталося світло? Тому що це дієслов биття. Дієслов бить і в одним, і хай буде, і було. Чому всі хочуть сталося? Ну, всі абсолютно білоруські переклади, всі сталося. Ці зробилося, так? Тому що хочеться завершене тривання. Бо воно от уже все, воно вже сталося. Було це не завершене тривання. І тому воно трошечки так іде. Але, по мені, на шмат лепш не завершене тривання, але ми заховуємо дієслов биття. Дієслов важне, бо дієслов хая, він алітераційний з Яхве.
То есть ён дзесьці вось, калі мы бачым хая, мы пакідаем быць. І всё. Толькі тады, от як так у нас нема быцця ў завершаным трыванні, то хай, ну, як бачите, па-ангельску менавіта быццё застаецца, так? Хай будзе святло і было святло. Таким чином. То есть, и там оно вот несколько разов такая конструкция повторяется. А вот у Чернявского станется и сталося. Вот, станется и сталося, так, принаймні два однольковые слова, але там не станется, разумеется, что быть и становиться – это разные речи. Да, зрозуміло. И гаворка йде про екзистенційне слово. Хай буде світло. Його не було. І воно буде. Хай буде світло. І було світло. Я так само, от мені спочатку це не подобалося незавершене стривання, а потім привикла, і мені тепер подобається, і було світло. А відбулося можна ужити? Можна, але гэта ўжо спросціць зноў такі. Было это больш базавае, адпаведна, у яго больш глыбокі сэнс. Можна і адбылося, но можна, мы про это таксама думалі. Убачыў Бог святло, што яно добрае, там трошки по-іншому перекладзе. Там талі нема праблем, назваў. А почему у Чернявского было? Что? Ну, у Чернявского светло было доброе. Не светло доброе само по себе, а было доброе. Ну, захацелася прыгажэй па-беларуску сказаць. Зрозуміло. Вось. Тут, здаецца, тут у мяне тут праблема больш няма. Я просто проглядаю, что есть. Вот это собранную воду, мне было сейчас сбор воды, но в вынику переробили на собранную воду. Вот что с этими проростить рослины, тут что важно, что это однокоренные слова. Вот, их так само перекладают, як попало. Сея насенье, вот это так само, это все однокоренные слова. Вот. Відповідно, і було так, от так само перекладаю, і так сталося. І коли я апошній раз викладала роду 1, я перекладала і так сталося. Вейхікен я перекладала і так сталося. Автоматично, тому що от так от привикаєш, і завершене стривання, ось, але от ми от так само спинилися і було так. От не, дієслов биття не заміняє дієсловом становлення. Коли екзистенційно, то екзистенційно. Не так сталося, а так було. Так було. А довго, коротко, назавсюди, це вже не наша реч. От тут, глядите, так само трохи проблема. Душа живая, закишить, заворушиться, мы рассказали не пригожа. Это у вынику отрымалось. З этими ворушеннями у нас вельми много было проблем. Тут початок з этого віршу. Глядите, 20-й вірш. Прочитайте переклады, потому что есть 20-й вірш. Прочитайте и по-ангельску, по-российску, по-белорусски. Сказав так само Бог, хай народять води повзуну. Хай народять води повзуном. Живые истоты и все, хай народять води повзуном. Да произведет вода пресмыкающихся. Ну, тут, да произведет вода. Да заполнит воду множество живых тварей. Да заполнит воду множество живых тварей. По-английски что у нас там? Let the waters bring forth abundantly the heaven for each other to hate life and Ну, ясно, ясно. Так само народить. Речь у тим, що це знову однокоренні слова. От це ось є. Мой перший варіант був, який мені, між іншим, вельми подобається, але який не сподобався людям. Вот оно. Вот, Ешрицу, это вот это побуджение, это деяние, хамаем это вода, шарец, вот это вот еврейское, вот это вот желтое, вот это слово, видите, так? Однольковое слово. Это абсолютно однокоренное слово. И, да, вот, и мой перший переклад был хай закишить вода кишеннем души живой. Ну, вариант заворушиться ворушеннем. Ці закишить кишунами, вот так вот умовно. Бо гэта гаворка ідзе, оно павінна такі вельмі моцны вобраз логікі. Это знову подвойно в это слово.
подводный корень, гаворка ідзе пра экалагічны выбух. Была вода, были структуры, так, вот все было, все паслядоўна. Спачатку вот это хай будзе святло, і было святло, от вам это вялікі выбух. А потом все структуруется. Панад небом, спад неба, разошлись воды в разные боки, там вот собрались воды в одно место, вот вам вода, вот вам земля, все идут структуры. И все это вельми пригожие космичные структуры. А тоді раптом, оп, і хай эта вода закишить життям. И вот это закишить, это вельми доброе слово, и оно, на мою думку, идеальное. Але як оно не сподобалося публіці, тут, наверное, я його поміняла. Але гэта всялякая розна любого памеру, але його много. Бо гэтае слово шарац уживається яшчэ і от чаму воно от часам там ползунами його перекладають, воно повзає, вже змеї це робиться, не кишать. Тобто ви глядите, його много. Але це там, коли ви глядите у воду там през мікроскоп, наприклад, так? Воно все кишить його много. Ті, коли там його раптом собралося в одному місці, якимось акваріум пустий, воно там все кишить. Ті натовп на вулиці. Люди, это просто много безладного руху, але його много, вот это рух, такі ось. Ну ось, і ми у виніку, поглядите, як це ми пригоже розв'язали, хай узворушиться вода рухом душі живої. Я не ведаю, ці буде тут адчувацца вот гэта. Ну, я хочу, каб было гэта адчуванне экалагічнага выбуху, якое вельмі выразна ёсць у гебрайскім тэксце. Узворушиться рухом. Не варушэннем тады ўжо, а узворушиться рухом. Сенс здесь не у тым, які дзеяслоў зворушиться ці не. Сенс у іншым. Сенс у тым, што именно вода дае жыццё. Так. Это доказано физиками. Тому вода як істочник життя. Вот, і бачите, наскільки неудалые все переклады, які я вичитала. Ну, это у вас удалый переклад. И вот что я хочу зараз, ну это я тлумачу, так? Это вот тлумачу. А вот что я хочу спытаться у вас, это вот это, что зеленое тут на вот душа истота. Значит, я снова перекладаю душою. Просто что нефіш хая – это идеоматичный выраз. Я наоборот, что робить с идеоматичными выразами – это постоянная проблема. Вот самый вот простый вам приклад проблеми ідеоматичного виразу, знову-таки у 3-му розділі, за те, що ти переклади послухав голосу жонки свою. Послухати з голосу – це ідеоматичний вираз, який означає слухатися. Два слова на місце одного. Так? Слухай голосу когось і слухайся того. Просто. І перекладати його, то можна, звісно, слухатися голосу на перекласті. И вот перекладать в этот голос, покидать его, выкидать, я не ведаю. Для меня это проблема. Вот тут так само проблема в том, что нефиш хая, вот оно тут, где оно, вот оно, нефиш, вот хая, так, вот другие, третий снизу, родочку, два опушные слова. Это стандартный выраз на все, что живет. Стандартный выраз. Нефиш хая, это, ну, и люди, живёлы, и все, что завгодно, это кожная живая одинка, это нефиш хая. Нефиш не душа у сенсі, якби, чому легітимна, більш-менш переклад душа, от як, скажем, аніма латинська, так? Ну вот то, что духовное. Духовное замежение физического света. Оно не духовное, это не то, что это не духовная категория, але это вот то, что робит живое живым. Вот что такие вот просто снова таким это вот визуализуйте себе вот этот свет. То, что живое, оно живое за кошт того, что им есть вот эта вот сила життя. Тоді живий достатньо. Нефиш хая слово з життя, так? Живая нефиш. Что значит нефиш? Оно навіть на горло часом, можно сказать. Вот в гебрайских словах навіть горло нефиш називаються. Нефиш это, оно так само, як дихання, і як горло, і як, але чому горло і дихання зв'язані поміж собою, так? Вот такі в этой картині світу. Нефиш все равно означает вот, душу не у метафизичном сенсе.
Это не метафизичный сенс души. Хорошо, коли б не было истоты, то будет души живой, ті істоти живой. Да, А є конечно. масло живой. Нет, так тут это же, бачите, это же про слаж. Тут вот. А, Это ну, я не вариант. бачу, ні, це не бачу. Это вариант. Это, Мгм. тут есть три варианта А, могут я быть. зауважила, що Души це- живой, истоты живой и просто истоты. А. И оно будет вот, потому что душа живая это ну, истота. Это любая истота, это нефиш хая. Любые там, от комара до человека, так? Душа живая лепше. Душа живая і лепш, і горш. Лепш у тим ліку тим, що це, ну, і лепш і горш тим, що привично. Але воно вчиться як бібліцизм. Ви згадзіцеся, що ми от кажемо про душу живую, і вчить навіть у Біблії нема бібліцизму. Ну, ви видите, коли я читаю рух істоти живої, то я уявляю некое такое ось бурлення, да, ось як, здається, у Вернадського був вот гэта першасны бульйон, де ўсё народилося. А коли я читаю рух души живой, то у мяне некий ўжо метафізичны сенс, так. А істота живой, я тоді уявляю великую колькість неких живых Глядите наступний организмов. наступний вірш, от поглядите, там, де вже створив Бог. живой души. Вот поглядите, там, где уже створил Бог, вот он просто тут разбивается, это вот всялякую душу живую, альбо істоту живую, ще й повзучую. Тут зовсім це, у мене це так само Ну, кажуть, душа що повзуча. Душа все-таки до чоловіка. душа живая повзучая, это супер. Але, і от ми так само звідти, от у нас один з аргументів був супротив душі живої, це вот гэтый вираз. Істота живая повзучая, без проблем. Душа живая повзучая, это вельми смішно. Але одно так є. І зараз я вам скажу, що Ну, не воно всі живові вживаються так, як інші мови. Все-таки на білоруську перекладається, не просто Ну, може, літерально. Что-то живая живет. Ні, от у мене поки що розв'язала всяляку душу живую коска, ползунов, то есть ползут не душа живая, не душа ползучая, а ползуны пошли особенно. И там все равно, мне говорили много ползунов, но это там есть у тексте, то есть отримались ползуны. Так, и тому вот у меня с душой и истотой, у меня поки что я спинилась вот на таким варианте, душа живая, это стандартный вариант, и он будет, а по-английски как? Глядите. Так, это 20-й. 20 і 21, і там їх потім ще буде. От 24-й. The moving creature. Движущаяся, Living creature. 24. живущая. Живая істота. Так. Ну, Всё равно. крича, бачите, крича, это не то, что... Ну, что-то, конечно, лучше. Просто можуть не зрозуміти, що говорка йде не про фізичні душі, а все ж таки про реальні фізичні об'єкти. Это не І метафизичная почнуть категория. зблитись. Вот чему, скажем, вот чему из этого вот духа хочу, абсолютно духа тут не было, так что дух може, как духа не было навіть. Чому дух, в принципі, добре слово, коли його прочитати не метафізично, а от як эту от енергію дихання, але воно настільки воно спіритуалізувалося, що буде дух Божий лунає, і це зовсім інша картина від того, що вітер веє. І коли ми ловимо рибу, потім її смажимо, ми не кажемо, що ми душу з'їли тільки що. Ми рибу посмажили і з'їли рибу. А у... Это спречно. Только просто живёла написать. Ні, живела У це великих інше слово. сенсі Ні, у живёла нас це слово живела є. об'єкти. Є єврейське слово «живьола», яке ми перекладаємо словом «живьола». Є ще звір, там ще вельми складано з словами, тому що там якраз є хая і бегема, при тим, що бегема – це лучше така вот быдло, хатня живьола, а хая – дикая живьола. І у мене було якраз помкнення перекладати наоборот, тому що як живьола і життя у нас так само етимологічно зв'язане, як і в єврейській мові. Але у виніку треба перекладати все ж таки звяри. І живьола, тобто бегема перекладати як живьола, а хая перекладати як звяри. Хоча хочеться наоборот, тому що вот хая, звяри, не зв'язані зі словом жити. Ну, я щось таке пропоную. Ну, все-таки, як все починалося з мікроорганізмів, з таких вельми маленьких таких клеточок, ну, душі, ну,
душа нет. А ні, тут поглядите, всякая душа живая ползучая. Одразу заворушилося. Одразу Истота. и Я за всякая истоту и я за стою. тушка крылатая, ви за істоту, так? Там тоже больше серьезно. Ми з гэтым вельмі доўга спрачаліся. Истоты живой. З істотамі і душамі вельмі много ми спрачаліся. Истоты живой. Добре, я приймаю вже ведомо. Бомба. Одушевленный. То есть мы же маем на увазе не только там человека и То есть бессмертную душу. не души живой, а истоты Там, живой. де виведе земля, про ми казали, а на знов хай виведе земля і ту саму душу живу або істоту живу. То есть все Истоты совсем подходят, а душа нет. существа. Значить, ви всі за істоту, я кажу. Так, за Я У істоту. вас просто одинство рідкісне. Нет, я за душу. Не души. А, ви за душу. Что я з гэтої своєї великої... Выкладешь ползучая душа, но это Ні, ну я бачите, трималася ж душу, повзунов, якби я розв'язала. І от над кожним повзуном, що повзає по землі, ну, нічого не зробиш. Вони от там повзуни, які повзають. І що тут я буду робити? Там много чого повзає. Все-таки душа Нехай более метафизична. Хай зарушится вода рухом, истоты живой. И гармонично смотрится, читается. Вода рухом, истоты живой. Вельми цікаво. Рухом души живой. Мужчинським і жіночим, так? Ніхто так само так не перекладає. Можно мне еще на питание на кон 20-го? Я здесь заблудился Ага. с предлогами. А що там? Над обличием, под обличием и по обличию. Ой, там так і є. 3 предлога. Там так все, з обличчям там завжди складано. Ці не по обличчю повзають, там часом над обличчям я ставлю Но здесь конкретно Завсюду. небесного у простягивают. єврейській Над мові. обличием небесного Я простягивают сейчас- это не молчим. Под. Чому? По обличию, под обличием, но над обличием. І над обличчям. Вода внизу. Видите, як пригожа над обличчям, коли ви з самоліта з ілюмінатора глядите? Ну да, Коли 10 ви километров бачите при небо, 190 коли над небо над вами і небо під вами. Да. Виразно. Коли ви виразно летите під небом і над небом. Ну, тут така ніяка картинка. Ну, зато це складано. Я вам зараз просто, це справді складано за тими паразоликами. Вот. Я хочу вот сюди, вот, 27 провести, 26, 27. Ну, знову приповзуно. Вот, 27, так? Мужчинським і жіночим, я сподіваюся, що воно не буде викликати відторження, тому що там все ж таки не мужчина і жінка, там зовсім інше слово, яке зовсім не коренне з мужчинами. Но здесь творил это баран, Тут баран, так. ну, Тут тогда розділив. все понятно. Тут розділив. Тут все равно, что писать. Так, але всі переклади, в ангельській мові нема проблеми. Male and female. Там нема проблеми. У белорусской мове нема отповедника. У нас для живёл есть, скажем, самец-самка, так? Для человека это не применяльно. Але гэта маецца на увазе менавіта вот male and female. То есть гэта не мужчына і жанчына, а гэта чалавек. Бачыце, тут вот стварыў яго, стварыў чалавека, і этот чалавек это будуць яны male and female. Это не мужчына і жанчына, а гэта як вот внутренняя якость мужчинскости и жаноцкости. Тому я вот это мужчинским и жаночим, я не веду так само, наколькі яно. Ну, коли синтаксично, вы глядите, человек мужчинский, человек жаночий. Не так Так. ваш выраз так само нема. Человек мужчинский, человек жаночий. Ну, не вяжется Стварыў нет. іх, там яшчэ паглядзіце. Там Стварыў Человека мужчина и мужчинского, женщина. человека жаночего створил их. Ну, нема такого выразу. Человек Нема. мужчинский. нема. І це я зрозуміла. Ні, так там не чоловік. мужчинский, Там вот так. ви поставте, это просто поставте там группу, Образ? там пропуск. Да, образ мужской, Не, да, это я образ говорю, мужчинского, это, образ новое, женского. это не человек. Это образ. Мужчинский, жаночий. А что? Образ. Я стварыў мужчинским и жаночим, стварыў их. Образом, к образу. Яно не применяется до слова человек. Мужчинский. Применяется до образа. А до До чого? образа. Само по І собі. образ само по собі мужчинське і жаноче рухалися у просторі. Ну, прикладно так.
вони ще не рухаються. Ну так, Я просто ще не зрозуміти рухаюся. само слово. Так, вони назовніше. ще не рухаються. Я створив чоловіка, причому його завжди в одиночному ліку. І тут він як назовник, мужчинський і жіночий як назовник. У єврейській мові є субстантиви. Там нема назовників і примітників, вони не поділяються. Назовник робиться примітником ситуаційно. А тут не ситуаційна, тут абсолютна форма, Захар Некива. Захар означає, це то, що означає тут мужчинський. Само слово Захар етимологічно зв'язане з пам'яттю на ogół. Дієслово Захар означає пам'ятець. Але це амонімія внутрімовна, і воно означає менавіта вот эту мужчинську, то, що робить мужчина мужчинам. Это в сенсі, що не мужчина мужчинам, а и для живого, и для человека все равно. Так? Для кого завгодно оно уживається вот таким чином. І часом уживається обидва в этой слові Захару Некива навіть для тих полових органів. Повідно, мужчинського і жіночого. Хоча там так само не обов'язково, це якби нестандартний ужиток, але він є такий. Некива абсолютно ніяк не означає жінку, означає менавіта вот эту базову жіноцькість. То есть это признаки женщины и мужчины, а разделено потом полностью. От по-ангельську це вельми Текст добре. такой. У нас нема слова male, female, нема. І тому, але сказати мужчина і жінка, це буде неправильно, тому що він не створив мужчину і жінку. Він створив чоловіка, який є от мужчинським, який от мужчинський, жіночий. І от це їх, це може бути два, може бути там всі. І додавати ще слово рисами ніяк. Рисами, характеристиками. Их нету, Это не абсолютное слово. Тут же складано, вот я так само, коли ви глядели то, що я тлумачу. Это вельми складане богослов'я. Чекайте, коли ласка, я хочу вельми важное сказати. От якраз чому я тлумачу тут 27-й вірш, чим тлумачу його, от поглядіть, бачите, який кавалок менавіта на гэта, на мужчинским и жіночим, вот старовинный кавалок тексту, з тим, каб вот, читач зрозумів, що мається на увазі, може, в этом, почекайте, будь ласка. Бо тут акцент ідзе на вот, головна інтрига этого всього розділу, це саме логін, самоборство. Развязка в этой интриге, в этом вірші и в этих словах, мужчинские и женщины. Потому что тут, вот, поглядите, как оно нагруващивается. Вот, створил Бог человека на свой, вот оно по-гебрайску это учить як верш. Вот глядите, по-гебрайску, когда вы будете видеть, Ваевра Элогим эт Хаадам Бецел Мо, Бецелем Элогим Бара Уто, Захару Некива Бара Утам. І воно робиться, вот гэты в образ Бога мужчинський і жіночий, воно робиться, становиться як паралелізм з тим, як другий вірш, другий радок тлумачив перший, другий розкриває перший. В образ Елогіма паралельне, вот это, Бецелем Елогим, паралельне Захару Некива. Відповідно, в Бецелем Елогим, вот это Елогим, який весь час абсолютної самоті все робить, але про себе говорить у множному ліку, говорить «зробі ма чоловіка». И вот эта интрига развязывается тут. И она развязывается тем, что вот это Захару Некива, поведно мужчинскость и женоцкость, а не мужчина и женщина, есть в образом Элогима. То есть Элогим сам – это одно цельное божство, якое має у себе потенційні характеристики мужчинськості і жіноцькості. І коли эти характеристики є, відповідно, це бінарне божство, відповідно, бінарна істота, здольна до створення. То есть то, что бинарно, то, что має вот в эту мужчинскую женоцкость у самой себе, то и есть вот, буде нести у себе творчий початок. Початок потенційно творчий початок, творчий, створальний, народжальний. І тому это тут якби нічого нельзя придумати, тут треба менавіта дві абсолютні категорії. То, що я не гладко учить, абсолютно з вами згодна. Знайдите лепш, что называется. Отрывается лепш, зробите лепш. Потому что это для меня это проблема, як это пригоже сказать по-белорусски. Тому я вам это и выношу. Ага, для меня звучит вельми гладко. Вот, нормально, да. Да. Когда я рожал последнюю свою дочку, УЗИ показала
у моей жены, что будет мальчик. Родилась девочка с мальчиковым характером. То есть это вот эмбрион. Он же не мужчина, не женщина. У него есть признаки. Характер не Нет, я не добрый характер. А ось глядзіце, Добрый переклад, да? стварыў Добрый. іх, множны лік стварыў іх. А калі мы гаворам у адзіночным ліку мужчынам і жанчынай стварыў іх, гэта можа азначаць, што іх стварыў як адначасова мужчынам і адначасова з гэтымі характарыстыкамі. То есть з мужчынамі і жанчынамі стварыў іх. Гэта стварыў мужчыны з жанчын, разумеецца. А калі мужчыны і жанчыны стварыў іх, гэта ўжо як характарыстыкі. Друзья, Это что будет- мужчинским и Это может женочим. быть, але гэта не пэўна. Все ж таки это будзе не пэўна, это будзе неадназначна. Тут, конечно, трэба, каб была некая, каб была максимальная адназначнасць, так? У абсолютно неадназначным вершы і неадназначным богословии. Вельмі неадназначным бачанні чалавека і Бога мусяць быць адназначныя словы нейкія. Вот мужчынская, жаночая, вот правильно кажется, что мужчынская, жаночая ходила туды-сюды, так? Вот, я разумею вашу резервацию, абсолютно разумею, я нават подзяляю, но я не бачу лепшага выйсця. Може ж не їх, а я голову прекрасно. А вы не Их. Это важно вельмі. Это так само вельмі важно. Это вся архитектоника вершу. Потому что вот глядите там, где А там вот поглядите, вот оно от 26-го верша починається. Глядите, як он говорить. Особливо, коли ще левый слупок. Елогім это множний лік, так? Ви поглядите. І сказав одиночний, Елогім множний, зробимо множний чоловіка одиночний, на образ одиночний наш множний, подобенство одиночний наш множний, панують одиночний. Бачите, тут іде, тут вся архітектоніка йде. Один ног, один ног, один ног, один ног, один ног. І знову вона розв'язується у 27-му вірші, який Гоголь розв'язує тут усе. І вона іде, от знову поглядите, іде. Знов створив одиночний Бог множний, і розв'язка йде на це їх. На свой образ, на образ Бога, мужчинським і жіночим створив А їх. сколько неизвестно. Колькі невядома, так. Невядома колькі. І таму тут вот гэтая адзіночнасць, множнасць это нельга чапаць. Яна тут сапраўды вельмі нейкія глыбіні, якія мы можам не разумець, але хай яны тут будуць. Хай яны будуць для будучых чытачоў разумнейшых за нас. Мы не можем этого менять. А вот Разумеешь, за нас. Рождается один день. Мужчинська, жіноча. А яно ідзе Захар Унаківа. Мужчинським і, кажуть, там з лучком не пишуть в єврейській мові. Тому якби з лучок це так само гіпотетично. Якби це не буде зради тексту, не буде зради перекладу, коли зробити про лучок мужчинська, жіноча. Але там якби мужчинське, Захар само по собі, Наківа само по собі. Значить, все, давайте мы пока на этом скончим.